Ой, мне Расія ж трэба так. не забыцца зайти і пазбіраць гэта самае. Ну, лепус у эфіры нават. І такое здараецца. Ну. О, всё. Так. Бачу, эфір ідзе. Ютуба ёсць. Эфір ідзе. Ютуба Вітаначка, шанowni ёсць. глядачы. Так, Добрый адзіночка. вечар. Так, добрага вечарошку. У кагосьці там уже нават 9, правда, вечара. Ну, так і ёсць, так і ёсць. А у цябе зараз, дарэчы, без пераводу 9 акурат. 9, так. Ну, 9:15. Зразумела. О, яшчэ. 07:04. Ай, бачыце што. Што здарылася ўжо? Карацей, 7 числа будзе мейнтэнанс, таму нас тут папераджаюць, што будзьце уважлівыя. І Сёмага? всякое такое. Мгм. А што там за 7. патронка такая будзе? А дык гатуецца новы сезон гэты, як яе? Ой. А, ты про SnowRunner. Квебек. Так, Ага. SnowRunner. Зразумела. Дарэчы, я пакуль запускаў гульню, яна мне выдала памылку. І вось зараз ты бачыш, штосьці у нас тут не тое. Offline mode, you can play offline or try to connect to online services again. Як гэта разумець? Выйдзі, зайдзі яшчэ раз. Гульню перазапусціць. Ага. Зараз. Таму што Steam, калі я запускаўся, Steam увогуле выдаў, што ён не змог засінкаць захаванні чамусь. Ну ён можа, ён такі. Steam Cloud out of date, ён піша мне зараз. Не, сапраўды з гульняй штосьці здарылася. Ну. Нормас. Я пакуль што запускаецца. Паглядзім. Добрый вечар. Да не, ўсё павінна быць 10 з 10. Паглядзім. Дарэчы, Анюта, Павел мяняе працу. Можаш павіншаваць чалавека. Больш выгодна атрымаў прапанову. І грошка больш будзе зарабляць. Уже не будзе пытання, ці які там ноутбук купіць. Мне б за гэты долгі аддаць. Все будзе, все зробім. Не, тое самае. Тое самае? Абсолютно тое самае. Ух ты. А закрый Steam? Ось прям перезапустить Steam. Перезапустить Steam. Прям вот выйсці. Прям вот выйсці. У гэтым менеджере працэсу прям закрыць яго і перазайсці. Не, усё добра, VPN не працуе працоўна. Так, спрабуем. Не, VPN гэта такое. А усяляка здараецца. Дарэчы, вось калі я ўвечары стрыміў разам з Шаграэлем, памятаеш, у яго таксама там былі некаторыя праблемы. Я глядзеў твой стрым і такі, да, вельмі цікава, усё было добра, завтра нядоўга на працу, і такой... І ўсё, уже весь такі гэты самы сонны. Не, ідзе тая самая халера. Ён зноўку павіс Steam, маю на ўвазе. Бачыш, гэта можа быць і стымавая. Ад стыму прыкалдэс. Ну... Все магчыма ў нашыя часы. Але чаму? Я троху не разумею. Што паспрабаваць запусціць у такіх выпадку апроч SnowRunner? Што там Steam'овска? Construction Simulator, дарэчы, во. Нават не ведаю. Паспрабуй. Зараз, калі не пройдзе... Я, дарэчы, не выдаў памылку. Steam не выдаў. Доўга лагініўся, але памылку не выдаў. Можа, пойдзем? Можа. Табе там павіншаванне даслалі ў чацік ютуберскі. Дзякуй. Было прыемна.
Ну, тобі щось пайшло на твічі. На Твічі? Ні, на Твічі йшло. Тут ніяких проблем не було. Не, я маю в виду, що гульня загрузилась. Так, о, Maintain з'явилося і у мене зараз те, що ти побачив. Угу. Все, так, кооп. О, все, пішло. 2 гульці. Так. Пішло. Угу. Пайшло. Хоча гэта штосьці са Steam было, до речі. Ну, ось бачиш, він такий, він може. Это все Трамп. Ну. Знаку ніяку херню там викинув, все бігаєш, там таке ля. Не. Цікаві маневри його, правда? Хер здогадаєшся, куди він вільне своїм задом. Ну, усё показывае на тое, што першы ягоны першая яго кадэнцыя гэта вось як частка пагаворкі. Рыбку з'еў, а зараз ось у другую кадэнцыю, так, а другая частка прамоўкі так будет выконвацца, так што тут всё парахована. Так, я на International катався, на чим я там катав. Я слухай, вже забувся, що ми тут робили, до речі. Може, International у мене був. Мы штосьці рабілі. Тосьці мы дакладна рабілі. Do you want to allow public and private network to access this app? Конечно, allow. Це так ёсць. В этом сенс. О, всё. Так, все, я тут катаюся, зараз тут треба знести собі задачу ніяку. Цікаве. Транстаймер. Що од нас потребується? Цеглу привезти. Ну, мабуть, так, у На гэтым і сенс, мабуть, ми почекай. Зараз ми все переглядім. Log loader crane is recommended. Тому що medium logs треба. Of cargo. А що ми з тобою робили, не зрозуміло. Uplink. Ой-вей. Нам треба було закрити гэте саме. Що? Ой, давай поглядим. У нас есть Fallen Bricks, Lost Bricks и Drowned Bricks. Все еще вокруг неких кирпичей крутится. Ой, что мы можем с тобой цікавое сделать, еще зарубись на этой мапе, так? Цемент. Потребуется на килограмму. Ну так, але там ж такое... Это Cycle of Cargo. Wooden Plugs Factory. Ну все прикладно зрозуміло. Що у тебе по паливу, що у тебе по этому самому? Повний бак поки що. Повний бак. Все, нормальово. Ну там такая, ведаешь, ты нават можешь на іншій некой машине поехать, как тебе, на пятерочку не тягнуть причеп. Ну. А я пакуль што наших скаутов паціху до пераходу на іншую мапу давязу. Тут же яшчэ іншая мапа ёсць. Ну, я бачу пераход, так. Ну. Таму трэба будзе іх падвесці, ты якраз там праедзешся, зганяешься, і мы скатаемся на іншую мапу. Так, что тут взять мне? Я не ведаю. Катерпила. Катерпиллер будет добре. Good choice. Сети 680, сети 681, який лепше. І в мене... 681. Не, 680. У твоєму випадку 680 это топчик. А чому він просить мене набити його? А я на тебе у гаражі, я на тебе де? Я у гаражі, коли що гляжу його. Бо ти, мабуть, в магазин зайшов? Так, storage. Так, я в магазин зайшов, ти правий.
Ось так. І. Це логічно. Все. А Кажеш, на модуль 5 не треба. хочеш модуль не хочеш усталювати? Які? Ну, тобі просто не потрібен на п'ятерку причеп. Тобто тобі для гэтага контракта, там де треба цемент вести. Ну, причеп. Не причеп гэты, борт на 2 одинки. Мгм. Сайдборд. Ну і там колы під апгрейд, каб усё было і нічога за гэта не было. А, ну так, мы ж на ім каталіся на паснезе. Ну. Там поглядзі, якія колы, то і сё. Оно ж усё, блин, важное. Так, оффроуд. Оффроад. Winch Advanced Medium. High Power Medium. Exactly. Ну, Advanced остатнє все medium. есть. Ну, все, цудовно. Так, куди мені їхати? На пилорам, Я так? на... Не. Ну, як контракт. Бляха, називається. Cycle of Cycle of Cargo. Cargo. Угу. Вось, ти їдеш на ЖД, на чугунку, Ось туди. грузиш цемент, потім їдеш на лісопілку, потім їдеш з лісопілки, їдеш на фабрику, але на лісопілку потрібно загрузитися дошками. З фабрики їдеш на ферму, но з фабрики на ферму треба завести бетонну плиту. Зрозуміло. Все одно за одним. Так, Мгм. Ланцюжком. Як скажеш. Так. Все. Алло. Тут хтось стоїть, перешкоджає мені. Твоя машина? Моя машина Скорее стоїть? за все. Ну, тайга. А, Христофор Боніфаці. так, тайга. Фух, як у тебе там справа? Що ти, Да як холера ще гэта і маш? справа. Як Що зліва, вчора- як справа. Учора, до речі, задовбався з гэтымі бляха австралійцамі, щиро кажучи. Я навіть не Лера, пам'ятаю. мне такі, блін, наглий, такі упартий чорт з Австралії попався недавно. Просто піпець. Я тобі навіть про його розповідав. Такі же там бички, просто обосраться. Такі же важні себе. А такі, Всілякі, думаю, всілякі. Ні, у зараз нас був, зроблю. до речі, неблагие, тільки що там, чоловіки такі шукали одно і написали третє нам, хоча я трохи не зрозумівши. Був здивлений неприємно, коли там пішла розмова по справах. Ну такое бывает, такое бывает. Знайди то не ведаю что. Тудым-сюдым, нормально, ну что. корочей. Я сьогодні 2 таких добрих гайда написав для своєї тіми бігучої. Угу. Про Болгарію просто вельми таки довольний собою, піпець. Там навіть чели з центрального холдингу поблагодарили. Подякували, сказали, во, бля, зараз заапдейтим хоч свою документацію. Я такий, вчитеся. А до речі, То ти ж володання казав, що... кирилицею дає. Ти ж казав, що там будеш розмовляти о подвижці з менеджментом своїм. І вони просто не хотіли. Вони щось таке, ну, ти розумієш, ризико. Я такий, ну, бля. Щастя, поспіхов. Ясно. Я пойду шукати у іншому місці. А рішення приймали хтось інший, ці твоя непосередня ось гэта кіраўніца? Не,
безпосередня керівниця. Ну хіба що вона була задоволена у таким випадку, що ти сійшов. А я ще не сошел. Я тільки порозмовляв, типа, що на конт Целлерин. Таке, ну, не то, не сяк, короче, в понеділок. Я отримав контракт, я його ще буду редачити, тому що там є пару поінтів, які мені треба подредачити. Я дошлю. Челом нас, ну, типу, на pre-agreement і все. Ну, і підпишу на next тиждень, там, понеділок, вівторок. Ну, короче. І я ось у гэты день прийду і скажу, типу, ребятки, ось така ситуація, я зморився, я ухожу, альбо плюс мані, альбо, ну, я пішов. Типу, ось тоді вже все буде кончатково, тому що, типу, ну, який сенс уже в этом? Зрозуміло, то я подумав, що ти вже в этой розмову провел. Оказывается, що не переоделся. Не, я чекав, типу, я відправив свої основні доки на фірму. Типу, ну, ось вам там все, що потрібно, робіть контракт. Коли буде контракт, ми тоді, ну, обміркуємо, я тоді підпишу і пойду повідомляюсь, тому що я їм одразу сказав, типу, хлопчики, дівчатки. Дата підписання плюс 21 день. Ось так это буде працювати. Ну, щоб у мене був термін на нотіс, а вони такі, давай контракт буде з 9 курсовика. А як такі, я такий, ні. Уже одразу. Гэта, конечно, ви прикольно прописали, але, ну, не. За гэта треба ще криху, ну, посперечатися, потлумачити, тому що, ну, там такі нюанси лепше прописувати. Вот. Не, конечно, мне особисто не складно, я могу подписать, типа, а потом приду, скажу, что там по ЗП. Я тут на одну фирму поработал в кроссовике, в іншую фирму поработал в кроссовике. Але, типу, я можу також собі ще й підставити, тому що не скажеш, ну, ти ж на дві компанії працював по факту, знаєш, це там non-competition part не виконаний, так що, ну, ти там это саме, чао бомбіні. Вы тут, бляха, кого собрались подловить на всяких приколах? Мы тут сами все знаем. Сами з усами. Ну. Сегодня был такий клиент прикольный. Там таких 3 хлопца бадьорых и бабка у этих самых у акціонерах. Я таку колегу, типу, ну, з таким, з душевним, добрим під'єбом питаюся, ведеш, чому эта бабка там самая главная? Она такая, чому? Я такой, бо у ёй з усіх 4 самые длинные вусы. Аксакал старий. Ага. Як я, Маш, ти доїхав на першу кропочку. И такое бывает. Гэта цудоўно, дед. Гэта цудоўно. Ёпарасота. Что там здарилося у тебе? Ай, тут у мяне, як заўсёды, щось ламаецца. То все. То так говно, то так насрато. Ей-богу. Так, есть 2 цементи, есть треба і покрывку планки. перевести. О, все, зараз планочки загрузиш і їдеш на factory. І сюди, гэта factory, гэта куди? А, ось сюди. Туди. Лепш апоўдні ехаць, ці вось можна каля возера, по поўначы возера. О, давай я погляжу для початку. Ага. Можеш по дорозі каля озера їхати, але та, яка опоудні. Коли ми про одну і ту ж кажемо. Ну там більше так ведеш, ну надійно. Ну, там що
там як у Теремі Ескобара. Що то херня? Що гэта херня? Воу. Ну ти там калі шо, кажи. Калі што так, буду візгатаць. Перакурыўся, давай едь. Да ну. Не, я жартую зараз, калі што. Я уже не думаю. Напуждав молодого. Блях, а я вспомнил, что там треба. Я вспомнил, дед, я сейчас вспомнил. Что такое? Я вспомнил, чему я тебе сказал. Довести машину туда. Я все вспомнил. Ту, якую я отправил уже назад, так? Не, Ці про она якую ти все еще кажеш? на чыгунке, она все еще на чыгунке. А, і поставив, ну, на 5 Ага. гэтых. Ага. Усё логічно, все як треба. Тому що на той новій карті, на яку ми з тобою поїдемо, там есть обвал, Вітаночки, який ми ще про його не ведаємо, але він там есть, як послухмяний суслик Ага. з фільму ДМБ. І він там есть. Я про його ведаю. Ти про його не ведаєш, а я про його ведаю. І фішка в тим, то нам туди потрібно доїхати і привезти 2 одинки метальових белів. Ось довгі гэты. гэтай нагоди І стаяў прычэп разом з тайгою. То есть там все было продумано. За тое, за сёе. Каб продемонструвати нашу з тобою вопит розуміння багатьох процесів. А стоп, тут ніхера нема. Чекайте. Значить, це не для этого я стоял. Штось пайшло не так? А, все, я наверх. Все пошло так, все я. Дед, все як треба. Все йде за планом. Тим не менш, тим не больш. План працує добре. План працює. Зараз ми гэта саме рванем. Я нешта апошнім часам сумую по The Long Dark. Хочется погуляць, часу пакуль што нема. Угу. Ну, я тобі так скажу, неяк ось мяне зараз просто час, і ён сапраўды ось кудысьці знік. Нібыта, ведаеш, гэты хвіліначкі, секундачкі пачалі бегчы хутчэй на 13-15%. Тут ёсць такое пачуццё. Чаму менавіта так? А я не ведаю чаму, ось просто, ну, я так адчуваю, Па адчуваннях асабістых, разумею. Не, я тут просто, калі пра мяне казаць, то ў мяне тут і работы наваліла. Адзінае, што зараз, спадзяюся, вось з гэтымі аўстралійцамі разабраліся і забылі ўжо пра іх, бо там аказалася тое, што ім не патрэбныя піемы. Вось, я толькі марнаваў час, калі ездзіў учора. А ўсе астатнія, магчыма, яны там зачэпяцца, чуть-чуть не перакуліся. Вось. Галоўна, каб інкам ішоў, а там далей пабачым. Гэта праўда, так. Усё роўна, галоўна, каб яны зачапіліся і працаваць пачалі хаця б з кім-небудзь, там ужо дамоўліся аб чымсьці. Вось. А засталася ў мяне толькі адзін праект на персейле, а другі праект, дарэчы, аказалася, што мы ўжо блізка да канца. То бок ужо тут назіраецца нейкае праясненне, можа там нейкія, слухай, летась ужо будзе вольны час, як у мінулым годзе, напрыклад, калі я мог стрыміць кожны дзень. Мы зноўку будзем бусціць каналы. Ну. У мяне Родкрафт будзе выхадзіць.
Так. А мы повернемся до сьогодні штодзённых стримов. зрабілі, я не ведаю, што гэта быў камплімент ці просто падмецілі факт, то у мяне голас падобны на Ваню Усовіча. Та ну, не. Я б Ось так я не об этом сказал. так само думаю. Що, типу, Так, complete slide. просто не то. Не тое. Ну, нейкія такія, шчыра кажу, як я чую, што ёсць адпаведныя эмацыйныя ноткі, вельмі такі падобны, але голас не пиздюк. падобны. Пиздюк, не про тое. Зусім не тое. Так, чакай, дзе гэтая бляха халера? Оу, сразу всю мапу, вядома, трэба ехаць. Не, ну я туды таксама еду, дзед, все норм. Усё таки за гэта самае. Так, трэба развернуцца сюды. Дарэчы, можаш потом на шляху заехаць, але табе Трэба адтуль будзе будзе ўсрата заехаць. выязджаць. Ну, Але трэба будзе заехаць. Сюды. на теххаб. На теххаб. Так, потым сюды. Чакай, сюды. Так, калі я па гэтым балоце, па гэтай багне праеду, ці лепш не іншы шлях браць? А па якой багне? А вось Farm Swim там ёсць, ці склад нейкі, ці вось лепш вось так. Давайте паглядзім. Ну, па самой багне не праедзеш, але па дароге каля праедзеш. Добре. Она такая ось паўкругам. Ось там ёсць типу такая шырокая дарога, якая праз гаўно, так? А вось ёсць на паўдзень такая паўкругам, ось па ёй цудоўна. Там амаль шаша. Зразумеў, добра. Дарэчы, Так, у меня ну, ось туды. гэты месяц ураджайны на дні народзінаў. Маё. Там яшчэ аднаго чала. Знаёмага другого сябра. Ага. Брата двоюродного, бабушки, моё, тёткина. Тёткина уже у маі, ну, карацей, таксама дзесьці блізка. І я да яшчэ аднаго сябра палячу да яго ў краіну, і там будзем святкаваць яго дзень народзінаў. На выхад відэа гэта ніяк не паўплывае, на распісанне стрымоў таксама гэта ніяк не паўплывае. Стабільнасць наша ўсё. Добра. Але ўжо на падарункі вытрацішся. Ну... Адзінае, што, напэўна, фотак. напэўна, толькі бабулі падарунак не адправіш, правда? Бо ж яна ў Беларусі. Ну, ёсць такі нюанс. Ну, Да, багата каму не адправіш. Прыйдзецца дараваць самае каштоўнае, што я магу. свой Гэта добры час. адвайс, савет. Ось. Як я кажу ўсім сваім сябрам, я гатовы зашэрыць з вами самае каштоўнае, што ў мяне ёсць. Добры савет. Толькі дайце ведаць, што будзе. Парады будуць 10 з 10. Параім штосьці добрае. Ну, калі што, чат GPT дапаможа, правда? Я без чата GPT могу. Мне не складана. Мне цікаво, статистика пайшла зноўку на канале, бляха, там 10 подписчиков за месяц. Смеху варта. Трэба... Подписываются. Ну, подписываются и отписываются, до речі. І, зноўку смех пра адпісаных. Гэта тыя хлопцы, якіх забанілі, якія згубілі аккаунты сёння.
Уявляешь? Як там Джонсон нават показывал, что 4 человеки згубили аккаунты, Мгм. это 4 отписки за месяц. Ну там ж пишет, что там Так, здарылася, так, чого так. відписалися. О, вітаночки, Вожик. А при гэтым при ўсім адзін хтосьці з падпісаных гэта чалавек, які праз search bar знайшоў мяне, то бок наўмысна шукаў мой канал, які падпісаўся. Такі паводзіны А это вельмі может быть цікавыя. нават, ведаеш, што не тое, што наўмысна, а тыпу у мяне таксама ёсць там прыход праз сёрч-бары, Ну. нават, ну, гуглаўскіх, яндексаўскіх і яху. А, ж праз пакярэў. пошукавік менавіта, а Ну, не то есть там праз народ, YouTube. я табе скажу, што гэта ў мяне з самага пачатку была страта, што тыпу я ўсе квесты, якія робяцца, я прапісваю. І народ Ну-ну. шукае, тыпу, як зрабіць квесты і Тое ці знаходзіць іншае, мой канал. І я такой, хы-хы, Я вось яно алгарытм, што. хак. Ну так. Можа быць і так, можа быць. Я потому што падумаў, што гэта менавіта сёрч па Ютубе. Што адбываецца, Вожык? Пятніца ў нас, дарэчы, ты забыўся, мабыць? Сёння пятніца, П'ёнтак сёння... вікенду пачонтак, Вожик, што ты Так, не так, ведаеш? так. Не ведаю, як ты, я да выходных падышоў вельмі стомлены, спаць хочацца ябічаскі, просто па-іншаму не сказаць. Я чамусьці 2 дні запар выспацца не магу ніяк. Ой. Думак багата. Вельмі... Ой, і розныя, слухай, і ёсць і кепска, ёсць і добра. Б прыняць перад сном. Ось як толькі сабраўся спаць, закидываешь B6 і B12. B6. Ага. І што, і дапамагае? Бля, просто і нібыта помер. Ось. Не, я так не хочу. Я закинул, все. Глазки зачиняй, баю-бай, прокинувся, уже все. Ось О, моя у Вожика раніца. так само. У чудово. мяне пераезд быў? Куды ты пераехаў? Што гэта такое? Ты куды? А ну давай З Гданьска ў падрабязніца. Данцях У Данцах. і Ну. пераезд. Не, ну што праца шпёха ў цябе гэта рэгулярна. Я ўвогуле не разумею цябе, калі ты казаў, што ты таксама менеджер, але потым выгару пайшоў у супорт. Вось і... А на іншую кватэру? А як так сталася? Ты што, можа у вас уже папаўненне ў сям'і было? Пашырэнне нейкае? Што вам патрэбна іншая кватэра была? Ці ты ў Беласток пераехаў? Чакай, таксама магчыма, правда? Ну, што ў гэтым Гданьску рабіць? Да, ну там нічога Іншая няма. справа Беласток. Беласток усё жыццё. Усё віруе тут просто. Ляха, ён часам так нахіляецца. Што тут ён робіць? Ну, а што ты хацеў? Каточак. Конечно, пашырэнне. Ты не худеешь. Не, я там кота бачу. Ты неяк посціў, што ён у тебе на карку сядзеў. Ваш кот гэты. Усё, я не туды паехаў. Што ты не туды паехаў сюды? Так, 69 літраў. Цікава, ці мне хопіць паліва. Калі што? Калі што? Паліва Трэба табе ехаць. хопіць. Калі што, я прывезу да цябе што-небудзь цікавае, моцнае, магутнае. Ляха, праз гэтае багну лезці... Усё будзе добра. Галоўнае, памятай, паніжаная перадача, блакіроўка всё будзе? дыферэнцыялаў, і ўсё будзе. Так, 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 І паўзу. это, пракідвай лябёдачку пракідвай. Угу. Все будзе тып-топ. Ну так, на паніжаецца яна паехала. Не твой кот гэта быў. Ты ў кагосьці ў гасцях сядзеў, ці што? Ён просто аджаў кота сабе. У суседзяў? Ён сказал, что я Лічыш? хочу кота. Все. Дарэчы, мне была калісьці кватэра ў горадні. Не мая, вядома. Вось, але да нас хадзіў суседскі кот праз балкон. Ну, таксама у вас пад'ядаў? Не, мы не пускалі яго ў хату.
Але ён проста вось настойліва сядзеў перад нашым вакном, глядзеў на нас. Просто показывали, як добрые заможные люди кушаюць, а ён не. Так, яго слалі нах. В гэтым сэнсе зразумела. Зразумела, понімаю. Так. Так, тут чарговая багна. Дзе мы? Так, ты кажаш праз Дзе мы? паўднёвую Хто ехаць ці праз паўночную, ты казаў? Падаецца на праз паўднёвую. Паўднёвую. Вось сюды, то бок, трэба ехаць. Чакай, паўднёвая, тут трэба ехаць вось сюды, правда? Вось так? Падымацца на гару? Не. Так, усё правильно. Паўднёвая гэта ж уніз. Штосьці я тут держу. Паўднёвая гэта там. Яна крыху левее ад цябе. Всё. Вот, так, усё так. Ноч пачалася. Усё так. А там, калі што, ўжо будзе і гэтая паліўная станцыя недалёка. Можа да яе заскачыць. Так, я бачу. Нават з паліўнай станцыі там будзе лягчэй заязджаць на гэтую. На ферму. Угу. На прасткі. Там галоўна не перакулісь, як ты ўмееш. Ага. Гэта я ўмею, вядома. Ага. Добрай гульні нам. Так, дзякуй, Вожык. Дзякуй. Дзякуй. Я сабе таксама могу сказаць, я за тыдзень прытаміўся так нармалёва. Ну, у цябе ж перамовы былі, тыя самыя інтэрв'ю і ўсё такое. Ой, там перамовы і кліенты са всякімі сваімі прыколамі, і калега індус, гэта яшчэ горш проста. Яны замест Т кажуць з Д паўсюль, як я ведаю. Бачыў гэты прыкол, не? Алло. Don't tell me what I'm gonna do. Да. Я сам так умею. Так. Типу, блін, така халера лінівая. Ты ему кажаш, зрабі гэта, тому що нам трэба ж, каб гэта пытанне рабіў чел з прадстаўніцкімі функцыямі. А давай ты мне надрукуеш email. Хер з табой, мне вельмі патрэбна, каб ты яго аддаслаў. Потым ён такі выкидывае. А давай ты там просто по General тех-саппорт лайну пойдешь. Я такой, а не пойдешь ли ты нахер? Сябра. Не? Ну, мы про что домовились? Он такой, ай, ну я забыл про гэта сказать. Такий, пошел нахер. Хай ну висись там колом, раком, я пойду, бляха. У вас там ничего не наладится без меня, ваша фирма забанкротится, идите в жопу. Я буду весело смеяться, блядь. З ваших адміністраційних рашенняў, бляха. Бо я вже не можу. Я можу, блін, там челов, ну не то, що примусить, так, але, ну, я можу там накіравати, сказати, що робіть, допомогти робити, сам щось зробити. Але коли гэта мне одному треба, блядь, вон там у вас є нейкий хер замериться, ось хай ён гэтым займається. Ой, а мне так само есть чем заняться. Так, усё правильно, едем прямо до палёвной станции. Где головное, как не проехать, бо 26 литров засталось. Головное не проехать, это там... Ну там складано проехать, там, блин, особо не заблукаешь. Блин, треба щось такое дать. Але ж ви що? Навіть не ведаю. Ну, Татру Фенікс. Дик ні? Есть. Нормалево все? Наявность? Так, доехал. Тут, оказывается, дорога без перешкодов. Цуд. Ой, скоротей, вяртаючыся да падпісчыка, бо тэму не скончыў, што хацеў сказаць пра тое, што пакуль няма гэтых новых гульняў. Стаіць бляха падпісота, ніяк не хоча
Ну, яна такая... ну, пошираться. Яна такая на... Блять, а нахера мне там фуел танк? Ей-богу. Там ж не патрэбны. Так. Так, где тут дорога? Так. Где тут Щось дорога? мне не подобається. Мне подається, лишь було Дед. праз лес ехать, не? Дед, навошта На тобі ферму. дорога? Праз лес ехать треба було, так? Да, я погляджу, де ти там. Недзе тут. Ну. Я ж тобі казав, напрямки от Fuel Station на ферму. Куди Ну, ти поїхав? казав, що можна. Ти казав, що можна, а я не прийняв до уваги. Я казав, що можна напрямки. Ось прям, ну, коли я кажу можна напрямки, це значить, що якби... Гэта не парада, гэта абавязкове до виконання. Сама гульня задумала гэта таким чином, каб, ну, ну ти зрозумів, коротше. Заебись. Кап тебе холера. Стой! П'янь ти. Ну, хоч на коли повернувся. Ну, блядь. Десантура. Ой, добре, що недалеко. Зараз ми тобі щось привеземо. Ты кран будешь тягнуть, что? Ну, я тут уже збирався кое-что тягнуть на наступную мапу. Так что можно сказать, что и так. Что ты тягнешь? Что такое? Мак Pinnacle. Без причепа, нечто долгое. Без причепа, нечто довге. А, чекай, у його кран есть, что? Я не бачу. Ёсть. Нават на твою машину магчыма было поставить кран. А, такі. Ну. Абсталяванне Да, в принципе, типу можно додаткове. ж, ну, можно ж усталяваць гэты самы грамадзянскі кран. Громадянский кран, это кто, 5 индусов? Можно и так сказать. Это 2 индуса и слон. Слон, ну. За вуши по горизонтали, за хвост по вертикалі наводить. Тому 2 індуса потрібно. Ну. А чекай, а хто буде за ними назирати? Менеджер потрібен. 3. Який-небудь араб, тому що індуси можуть працювати тільки коли над ними стоїть некий араб. Все тут, блядь, третього нема. Ну, яшчэ даволі довго тут до мене. Нічого, заїдемо, доберемося. Что у нас, до речі, там по гульнях новых выходит? Я все думаю, что наступная стрелять. Родкрафт. Родка, это у тебя з'явится на канале. Это у меня з'явится. Ну. А у меня, може, некий Assassin's Creed, ці може нечто інше. Погляди, що там у Xbox в этой пропуску буде. Халяна. Ай, так Что ладно, ты ж гэты самый обладальник сезон пасов и гэтага Ну. ўсяго. Там ты, Лепус, штосьці там хімічаць. Не, у Ты ж тебе мог хто? зразумела, що хутчэй за ўсё просто сезон пас, а у Лепуса ж ён ж там з приколами
з набуццём праз Турцыю яшчэ куды-небудзь. Ну. То вось. Гэта і у яго там парнаграфія натуральная з гэтым усім зараз. Ну, Той адмянілі, гэтага пасадзілі, картку заблакавалі. Ён жа ж там апошні раз памятаю, скардзіўся на гэтае. а што паробіш? Так, нахер я сюди еду? Нахер ти туди їдеш? А, вось ти де. Зараз все. Будеш подиматися Зараз просто так? підтягнемося. Конечно. Навошта гэтыя дорогі тут будавалі? Блять. Што? Подвеска Прекрасно. страчена поспіхова. Досягнення. Не, ну просто так гэта саме налічваецца дамаг у гульні, што ну. Ты можешь просто ехать, там будзе мікракаменьчик і тебе подвеска минус 30. Я такі, бля. Ну, ось Не тоже побач. треба. Навошта? Не, стой. Ось стой, як стаяў. Ось. Добра, Фрэнсі. Стой, як ёсць. Головне, нікуди не ходи, і все. Зараз все зробиться. Зараз все зробиться. Зараз ми... Хоп. Достав руку. Але чапляється воно кончено просто. Ну, Кирдик і все. а ти поглядів, я випустив 2 відоси геймплею про Roadcraft. Ти Та, поглядів, я перший як глядів. цепляється? Во, блядь, гэта яшчэ ты не поглядзеў, як там чапляецца на такі кран, як яны вось гэту сваю схему з 4 поінтамі для зачаплення придумалі. Ну, навогул, схема добрая. Але так як яны гэта рэалізавалі, лепш яны так не рабілі. Таму што, типу, спачатку гульня чапляецца за рандомны поінт адзін на той рэчавіне, якую ты хочаш там подцягнуць. Потым ты павінен переключыцца з 1 на 4. І калі некалькі рэчаў ляжаць у зоне дзеяння крану, трэба, бляха, вось так перажанглёрыць і, ну, з Божай дапамогай не так рэзка, дзед, не так рэзка, там все ж таки абрыў. А я нахуй вырулись, тут поднимется. И оно вырулить. Главное, ну... Не лететь. Шайся. Еще. Врынь, не заехал. Еее. Першая Ты задача на сегодня. мой дороженький. Поехали. За тобой. Заезжай на палівную станцию и поехали нас тут. Ну, як мінімум, у тебе багато справ. Мы поедем на переход, мы там будем все шукать, грузить, завантаживать, развантаживать, накидывать, закидывать, короче, справи. Кефтеме. Зараз чекай тільки. Ти впевнений, що на палівну станцію потрібно? Ну, можешь и не заезжать, просто выезжай на головную шашу и едь у тем же на кірунку. А тебе спотребится что? Вельми простая речь. Подъехать, зачепиться со своей тайгой и не отчапляючися, прожимаешь там переход на іншую мапу, как ты у 2 грузовиках перейшов на іншу мапу, а не по одному їх тягав. Тема просто на раз, два, 3, 4 и поехал. Эксперименты ваши гэта.
Угу. Давай глядзець, што там атрымаецца ў выніку. Куды ты цягнешся, боже? Там штосьці ўнізе валяецца яшчэ побач з намі. Чейно мы будем ими заниматься, а после. Успехово. Так, где ты? Что ты? Кто ты? Кому ты? На новой мапе. Подъезжаешь до своей тайги. Угу, всё. перескочить у ее. Не-не-не, просто подъедь, зачепись за ее, заезжаешь на кропку для перехода Угу. и уже робишь переход с двумя машинами. Все просто. Ось, зачепив машину спочатку, там В и это самое. Так, полетели. Галонный кап з двумя. Ну, зачепленая была. Поглядим, что там будет далее. Все буде як потрібно. Просто на одной машине проедешь и съедешь крыху улево, а на тайге едешь прямо по асфальтовой дороге. Там буде... Карацей, щось там буде. Ты зразумеешь, что это, и просто пофиксим это. Все. А я поехали. тебе знайшов руховик на багато машин. Так, я ставлю гэтую побач з твоим траком. Так. Ага. Все так. Так, и куда мне на тайзе ехать? Прямо по асфальту. Там весь час прямо тримайся асфальту и все будет чудовно. А накидал уже техники тут. Ну так я серьезно подходим до працы. Тут вам... Гэта вам не тут, карацей. Вядома. Дык а на якую кропку ехаць-то з тайгою? Просто Просто ехать? Просто едь, ты там зразумеешь, куда тебе отправили. Просто прямо по асфальте. Ось. Притримывайся асфальту, и все будет чудовно. Воды налили. Да, там все такое. Там такая Несерьезно. вода. Ну. Ты переедешь, я 100% упевнений в этом. Так, тут у нас задача. Так, Ось. І там щось про обвал. clearing the way. Угу. Exactly. Там щось буде потрібно. Я думаю, що це саме. Металевые бельки. Так, а з гэтага ж боку іх подвозіць, правда? Так. Чаму яно не ідзе ў заліў? З ободвух боков. Ти розгрузив? Ні, ну, так ти зміни з задачі на гэта саме. Все, Оператора груза. Все? так. Все? Лепше? Зрабілася штосьці, але нічога не змянілася, амаль што. Ну,
крыху сбоку объезжаешь и едешь далее. Там Ты поочистили. типу так, типу. Все, далі просто прямо едь по асфальту, там знойдеш ще один переход. І там можеш зупинитися, пересісти у який-небудь скаут і далі їдемо дослідувати уже. Треба тут проїхати, все просканить, там туди-сюди. Открывать будем мапу, короче, так? То есть, так, то есть все это. Такая справа. Зрозуміло. Понимаю. Ну, да. Менавіта так ти мені, звичайно, пишеш. Який тягач стоїть, цікаво. А під'їзд до його, мабуть. О, бачиш? Щось можна з гэтага атрымаць. Маєш на продаж на увазі? Ну, офродер. А, гэта 500 мас. Ну, не то чтобы прям ось на продаж, але ну вось. Может здесь на Зимнегорск. Не-не-не-не. Мож... Давай повыведываем тут и все. Ну все, шукай себе Эрсромера. По-моему, SX твой будет. Мак, CT Caterpillar, это ж мой. Zix, это твой. Это твой. Это мой. Эрсромер тебе потребен, скаут. І він так само мой, але ну. SX, так? SX. Все, Він так само мой, але. Можеш навіть з'їхати на палівну станцію, подзаправитися, каб усе було. Так, на что там натискать, каб інтерфейс з'явився знову? На тильду, на, вот, на Не, тильду, не тильда, на с... кнопку под бэкспейсом. Так, отворотный слэш. Чекай. И она вот назву має, ніхера собі. А Ну, это все просто- тут тоже просто кнопка слэш, под бэкспейсом. Не-не-не. Слэш гэта знизу вверх, это слева направо. А калі наадварот зверху вниз, то гэта адваротна. Так, на вышку кажешь ехать, так? Ну, можешь на вышку ехать, можешь по новоколицам там покататься, Хочу на вышку. поскрынить все. А, яно ж так само по собі. В этой радар Ну, же яно есть. що тебе з радаром є ще, так що там. Во-во-во. Ну, можеш і на вишку заїхати, але і, ну, ніякі там темні, поза кар'єром, темні зони можеш заїжджати, світити, все. Ну-ну. Повинно працювати. Ось, ну добре, ми тебе засвітили, зараз поїдемо. Oil sampling. І куди дальше робити поїхав? Не, я поеду далей даследовать, там, калі атрымаецца, то, ну, чисто так. By chance. Випадково амаль што. Exactly. Гэта имелось на увазе. Так, дзе тут гэтая вежа? Бачу лэп. Ты гляди, что там по дорогам, по шляхам, ці можеш ли ти... Ці можна там Ці доехать. можна доехать. Бо, ну, Глянем тут зараз. буде по-розному. Ну и что ты стал? Стоит, бляха. Персия, что стены. Понижайку уключить и сдай назад, объедь. Не-не-не. Лебедочка. Колы повернул, он поехал сам себе. Не, что там узгадал, видишь, Сам себе. Сам себе. Мультик такой, памятаешь, Тягничок з Ромашкова, ці як він там називався. Щось подобне. Було такое, на. Есть такий факт у моей биографии.
Ну штосьці мне падаецца, што oil sampling гэта вельмі проста і адначасова ўсрата. І такое пачуццё, яно, ну, Не просто так. не на абы чым грунтуецца. Так, да холеры каменщиков тут у нас. Ну тут такая, видиш, локація разностайная. Тут тобі і балати, і пригорки, і холми, і каменщики, і камельчики, і кар'єр. Все есть. Что только это ожидание, какое будешь иметь, все будет. Все буде, все тобі покажу, все тобі розповідаю. Ай. Ай, циганка сира. Deliver to the fuel station. Це в саму дупу, да? Не, все ж таки oil sampling висвітлювався більш сратим, чим магчыма було подумати. Тому як ёсць, як ёсць. О, некая церква у меня тут. Ну, тут нават такое ёсць, так. Не ўсё ж одними гулагами. Не одними гулагами таймыр поўніцца. Так, а где вежа? А, во, блакитная бачу внизе. Ага. Звычайно блакітная зверху. Але ну тут у нас гульня з приколом. Распрацоўшчыкі з гумаром. Таму вось так. Оу, О, є. хтось почув. Так, добре, там яшчэ нейкія крумкачы лётаюць. Далечы не так. Ну, Выдатна. Ёсць наступная кропачка наша. Вось тут. Поедем сюды. Так. І ось так. бляха, я себе штосьці придумав. Што, нешта ўзгадаў не атрымліваецца зараз? Ну, все може бути, все може бути. Triangulation. Starting point. Містика нафіг. Что такое? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я пам'ятаю, що щось було таке прикольне тут. Warehouse Зимнегорск. Это разумело, что Pathfinder. Разумело, что Loud and Clear. Pure Recovery, Trans-Timir. Service Hub Recovery. Угу. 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 Хрен би з їм. Ну, відаць, гэта у іншым. Яно, У іншым мабуть, так серві. і адбываецца.
так, у іншій серії, у іншому епізоді. Воно, мабуть, так і відбувається, як я думаю, але ми гэтым займемся сутнасна апасля. Хто так будує, га? Ну, ти ж розумієш, хто, не будемо казати услуг. Я зараз чомусь себе сам собі нагадав Семену Фараду в гэтым вось. Памятаеш гэты фільм, дзе ён хадзіў Не. па нейкаму будынку? Чакай, як яна, типу, не, незвычайная. Афоня? Не. А Семену Фараду ведаеш на актора гэтага Не. савецкага? Такі чорны з вусамі дужымі. Памятаеш гэты вось навагодні ёсць фільм пра той, як закладавалі там невесту у хлопца аднаго. А там было такой НИИ, даследавацкі інстытут, які вывучае магію. Вось, і Фарада бегаў па будынку гэтай магіі і ўсё па калідорах некалькі дзён. Выйсце шукаў, так і не знайшоў. Потым знайшоў, калі Новы год настаў. Яны там типу загадалі сабе жаданні, каб усе жаданні ўсіх яны здзейсніліся. І толькі ў гэтым выпадку, ў гэтым інстытуце Фарада знайшоў сабе выйсце. Прабегаўшы амаль тыдзень па ўсіх паверхах. Ну, конечно, жорстко. Жорстка, я б нават сказав. Ну не тыдзень, там, можа, дня 2-3, ці колькі ўжо, это дакладна. 2-3 тижні. Дні, так. Да гэтай вось вышкі, вежы, якая ёсць, і да яе лепш ехаць праз усходнюю участку мапы, ці вось праз цэнтр, дзе апгрейд ляжыць. Ти едь зараз прямо, там буде з'їзд такий акуратненький, ти з ним справишся. І там приїдеш на дорогу, заодно заїдеш за апгрейдом і можеш їхати до вишки, там буде просто. Ну, не складано, як мінімум. За апгрейдом вось гэты, які побач са мною, ти маєш на увазі, так? Ну, там він недалеко, там просто тобі прямо потрібно проїхати, головне там не спішайся, гляди наперед. Тобі атрымаецца спуститься, і все буде цудоўно. Так. А гульня пакуль што працягвае нішчыць мою подвеску. Гэта ты сам. Яна штосьці зрабіла. Да, так і ми завжди і працюємо. Оу. Що такое? Що А здарилося? нехто тут машину покинув його і перусю його. Стоп. Там таск повинен бути. Не, нема нічого. Просто стоїть. Для этой машины нема таска. А-а. Ну, Это Жига 5. значить... Ну на даху намалявано апгрейд же ж. Тобто гэта апгрейд був. Так, капот. Ось так треба їхати. Все, я зрозумів. Ой, ти щось не туди поїхав. Сюди, Не сюди. до того апгрейду. Не до Ладно. того апгрейду. Ось тут в такому Ладно. випадку я поносив. Так, Да, все буде добре. Ну, ось так, магчима. ось так. Магчима. Так. Вертаємося. І шанець есть. Шанс на що? Добраться. Так, это у нас вечер знову, чи що? Так і ёсць. Так Не ёсць. Гэта падабаецца вечар. яно мне. Гэта вечар. Это был яшчэ дзень.
Гульня каже. Так, нам сюди. Все магчыма. Ну-ка, ну-ка, давай, машинка. Нам за сёння по мінімуму. Мінімум. Треба на вишки зазирнуть, а там дальше пойде. Добре, зробимо. На вежі, дик на вежі. Отведаємо все, відкриємо все. Чекай, ось, ой-ой-ой. Спокойно, Это все Earth буде добре. Roaming. Earth Ромер. Roaming. Roaming. Нормальово так Ромер. устойливо. Его хистает то вправо-влево, на камень наезжаешь, еще подкидывали, все равно стоит на коло. ЛЦшная машина, что ты хочешь? Pay to win. Ну pay to win, pay to win. Пиздос. Вось гэта я лох. Вось гэта просто. Так погляди, яшчэ, мабыць, что-нибудь ёсць навокал зачапіцца. Так, ёсць. Ну. Все. Не перакулішся. Добре, поехали далей. Памятаеш, я гэтага восьмиколага МАЗ-7310 здаровага прывозіў? Ну. Ён таксама pay to win, ён таксама за грошы толькі. Типу, нават ён, каб ты разумеў, гэта нават, ну, асобнае DLC, типу... Забавки выключныя, так. Гэта як у танках танкі. Часто такое бывает. Типу, хочешь покататься на гэтым танку, плати гроши. Плати, заносите гроши. Ну-ну. Все ж таки у нас офіс у Вільні, тому треба гроші. Каб ён працягваў працаваць і рабіць всялякую лухту. Ну, на Конституції з проспектусу все ж таки у людей офіс. Не, З абы дзе. відом нават на рэчку. Рэчка. Гэта ўсё. Я ж, дарэчы, у апошні час Wargaming там добра так праціх. Нешта там сабе самі вошкаюцца, ні з кім нічога не абмяркоўваюць. Вось тут, дарэчы, у багне апгрейд ёсць. Да яго я даеду ці не? Ты да яго даедзеш? Нейкім чынам. Некім чынам. Паміж гэтых вось сухастой, ці як ён завецца? Сухастой. Хутчэй за ўсё, гэта ён. Ай, камелі! Поможите! Мінус подвеска, чарговы раз. Ну, не прям такі ўжо... Ну, мінус, але не ўся. Не ўся, трошки засталося. Ну, нават так. Нават засталося. Ой, ё-моё. Что за усратыш? Трэба будзе неяк дабрацца да той. Тут нейкая фабрыка ці што тут у нас? А гэта наш будучы сервіс-хаб. Як яго тут? Будаваць. Enable Radar 4. А, будзем будаваць нават? Угу. Ну, цудоўна. Пакрысе парасе. Так, поехали. Нам туды на вежу.
Як там кажуть, звичайно, у наших сябров. Ви там самі як собі хочете, але нам своє робити. Так, Угу. Не без гэтага, не без гэтага. Фу, дед, ведаеш што? що? Нам патрэбна з табой калі-небудзь пайти пагуляць у Insurgency Sandstorm. А гэта што ўвогуле? Нагадай. Гэта шутер. Чаму ты вырашыў, што менавіта нам трэба пагуляць у шутер? Нам Тактыкульнае патрэбна штосьці? пагуляць у шутер. Там тактыкульнае штось. Там тактыкульнае, але не складанае, ты перажывеш. Я перажыву. Можна весела бегаць, страляць батоў. Там все як бы, ну. Ну гэта не цікава. Це для двух дзядоў. Та ёпарса, ты уяўляеш, я двойчы ўжо перакулю яго. Гэта як? Гэта ведаеш, Не. што значыць? Што? Трэба рабіць стрымы больш рэгулярна і часцей. Бо калі мы часцей рабілі стрымы, навычка ты менш з'яўляецца. перакульваўся. Навычка, як бы, ну разумееш. Пачуццё, стабілачка. Вот. Ну гэта праўда, так. Та бляха, ну. Я справа. Кіраванне камеры просто цудоўнае. Так, Кіраванне камерай. 10 в дупе. ці яно выцягнеце? Не. Не бойся, я с тобой. Але яно не цягне. Так, дзе тут што яшчэ можна ўзяць? Курва. Поехали. Толькі ззаду дрэвы даступныя, больш нічога не даступна. Ну, А што уперад ты яно там? не сягае. За страх? Ну, нармалёва так, так. Толькі ззаду у мяне магчымасці зачапіцца і ўсё. Ой, вей. Що робиться? Не. Яшчэ гэта дрэва валяцца. Ай, ну ты ж його перекулив 100%. Питання здимається. Што ўсё? Ніяк. Де ти моє сонечко? А вось ти моє сонечко тут. Ляжу, адпачываю, дзе я. Бачыш, толькі ззаду дрэва магу зачапіць і ўсё, яно не цягнецца ніяк. Бачу, дед, бачу. Ну дзе ты там? Давай, Зараз. ратуй. Ратую. Віу. Зараз таки приїду і то так само херак на бочинку радом покладу. Ляжеш адпачываць, ну. Ну. А якой халеры я сюды паехаў, калі там не трэба нічога было? Шлях-то побач. А що ти такі, гэта, адчепіся ад чаго-небудзь, калі ты прычэплены? Всё. О, все. Хопля. Давай. О, все. Все атрымалася. Так. А ты ўжо Так. быў на вежы гэтай? Ты ўжо адчыніўся мапу? Адкрыў. Так. Ну, амаль што ўсё, там некалькі шэрых зон засталося, ось там за кар'ерамі і гэта ўсё. Мгм. Але я тут поеду, заберу схаванае паляпшэнне. А ты ведаеш, што ты садзіш у Mac Pinnacle На і што? у Транстаймыры бяры сервіс Hub Recovery. Там трэба будзе завесці Fuel Carrier на гэту самую. Ну, карацей, там пакажа куды.
Там простий шлях. Каже, Мак каже, Pinnacle я куди? привез. Мак. Я привез Есть. тебе машину. Есть такое. Такое есть. И тут на этой мапе, где она будет? На Транстеймер. этой мапе. На этой мапе Транстар Мир, сервис Hub Recovery, там надо будет фуел канистер. Activate. Exactly. Так, далі мені що, повертатися отсюда? Куди? На минулу мапу. Нахера? Куди їхати? Ну, А ти ж де погляди, гэта? де вона, де цистерна. Ну, открий мапу. Мапа. Так, Fuel Station бачу. А побач з ёю есть там что? Ось гэта ось Fuel Carrier. Ага. Ну, Fuel Carrier. Побач з ёй, все таки есть. Просто береш, чапляєш і їдеш по своїх справах. Зрозумів. Давай опошню, добре, а то вже полова 10. Я вже ледь тримаюся. Так. Чекай, треба заправитися заодно. Да, с канистры заправишься. Головне не спешаться, ехать по крыху. Attach трейлер. Есть такое. Поехали. Ну и все, там дали по крыху, да и будет добро. Зараз тільки шлях побудувати собі треба. По головной дороге едешь там с большего и все. Там просто, ну там видовочный маршрут, про лесопилку, то и все. Угу. Тьо, подскакує, як добре такий кроль. Натуральний трус. Лясний А звір. это так само, блин, DLC-шная машина. Ось тобі і pay to win. Не, абы что. Стоковая. Так. Т-368. Ну, корочей, ось, я тобі знайшов схований це саме імпрувмент. Це чудовно. Ой, видишь что? Ты можешь мне активовать на вороном? Не-не. Так. Тайга Oil, Here Research Starting Point. Ось. Так. Тайга Oil. Georesearch. Готовая. Ага, дякую. Ой, ну що ти робиш? О, чугунка. Чудовно.
Капца, з такою хуткістю проїжджати лісопілку. Як так, а? Хоча б дошок накидали б уже під коло. А ти погляди на гэтай з торца будинку лісопілки, що там написано, ти зрозумієш, чому все так усрато. Ось поворочай камери, ти КПСС? зрозумієш. Народ і Ага. партія. Все, Ось зрозуміло. коротей, все одразу зрозуміло, чому так усрато. Все, больше тлумачення больше не потребується. Червоний кавігати, костричник і все остатнє. Ага. О. О, некое подобенство дороги есть навод Ну, з Бервенью. Такое тык-тык-тык-тык, ой, что-нибудь дитя. Avoidance. блинк. Так, все, едем сюда. О, все, чудовно. Чудовно. Все. Зараз у нас відчинилися можливості. Додатковые, так? Квести. І цікаві Видатно. квести. Ну, 80 метров Так что осталось, сподіваюся. Наступний раз буде чим зайнятися там по-крупному. Як скажеш. А то опошнім часом по-крупному тільки у туалет. Больше ніде. Ну, добре коледним кавалкам по-крупному у туалеті. Склад. Ладно. Ну, нарешті доїхав. Одине, о, бачиш, у нас зараз Fuel Station і гэта саме. Магазин причепов тут есть, так что у нас Ага. тут більш-менш забезпечено. А, Ось, зараз ну так. твоя тайга і Caterpillar тут у наявності, тому коли що можна буде робити неякі приколи, щось там прикольне витворяти. До речі, давай глянемо з тобою про про зменю Тайга Oil. Ні, у Транстаймира. Що? Ось, Repair Shop Restock. Ай, гэта на Drownlands. Я зараз скажу, наколькі гэта далёка. Дай Блін, хлопці так гэта припас. нават, ну, просто ось на гэтай ферме. Так што можеш разворачивать Pinnacle у іншы бок, хай едзе обратно. Хаця пофіг, я ўсё адно буду яго гнаць з гэтых самых з балатоў. І Ну, прив'язу. Карацей, не варто тобі зараз тут чогось додаткового робити. Ну ось, карацей так. У принципі, все у нас отрималося за сьогодні. Ми переїхали на нову мапу, дослідували її, назбирали тобі поліпшення, так що тобі... ну да, навіть ті, Можеш- які не потрібно можеш говорити. набивати... Ні, все потрібно. От можеш понабивати собі ніяких там Уралів, Мазиків, тобі будуть руховики. Угу. Так що все буде зараз чудовно. Можна буде тобі кількість машин Повеличить. ротор. Ну, разностайні будуть, вони будуть більше такі, ну. Які? Здольні у гэтай грозюки. Зрозумів. New trailer discovered.
Гэта ты типу Ось. крануўся яго Гэта я чырвоны. гэта я пад'ехаў, ну. Гуснек. Гуснек трейлер. Ну всё, в прынцыпе, можна на гэтым скончыць, каб ты ўжо такі там Вось так паміраў, табе. всё. Не паміраю, спаць ісці трэба проста. Ну. Трэба выспацца так, хоць неяк. Адно другое. Ну, давай Каго тогда. будзем рэйдзіць? Рэйвен? Рэйдзіць. А у мне 2 гледачы толькі, слухай. На твічы. Пофіг, паляцелі. Пофіг. Натуральна пофіг. Усе ўдвух паляцім да Рэйвена. Ці да Лепуса. Ой, зараз чакай, я пагляджу, хто там у нас жывых ёсць. Ну, Хто Рэйвен яшчэ адсочваецца. павінен стрыміць. Адсочваецца, кажу. Так, Міхась лысага ганяе. Там пятніца маляванкі. Так, гандлёвая вайна ў Ватафакі. Вожык. Скваду. Сквад у Лепуса, дарэчы. Не, давай. Не, да Рэйвена пойдзем. Да Рэйвена, всё. Ідзем да Рэйвена. Я уже не памятаю, так редко зараз стрэлюсь, что я уже забываюся, кого я апошнім разам там рэйдзіў. Ну, Лепуса дакладна рэйдзіў. На мінулым тыдні? Ну, Ясна. так было. Добра. Усім, шановні глядачі, усім до побачення, доброго вечорочку, выходных і так далей. Завтра, до речі, стрімся зранку на стрімі по Mass Effect. У неділю не гарантую, що буде стрім, як пойде там з будаўніцтвом моїм. Ось. Дайце дзеду адпачыць. Можа і гэтак, а можа і не, будзем бачыць. Карацей. Вось, як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларус, падтрымлівайце Украіну, падпісвайцеся на ВРВ. Вось, ганяйце па гэтых траках, глядзіце відосы, які ён там здымае па гэтых і не гэтых траках. У новай якасці. Так, ужо месяц новай якасці ўсё выходзіць. Не, ужо сягоння выйшлі відосы з новай якасцю і па Сноўранеру. То ўсё, больше дрэнных відосаў з лагамі не будзе. Дамовіліся. Все, дзякуй за прагляд. Новая эра. Дзякуй усім, да пабачэння. Так.